У Полацку прайшлі скарынаўскія дні, штогадовае культурна-адукацыйнае мерапрыемства. І калі раней яно яшчэ адпавядала сваім назве і мэтам, бо, напрыклад, у 2014 годзе там былі арганізаваны і тэматычныя выстаўкі выданняў сямейных бібліятэк і старадаўніх кніг, і работы літаратурных салонаў і літаратурнага кафе, то зараз гэтае мерапрыемства стала чарговай пляцоўкай для прапаганды. Главная задача скарынаўскіх дней в Полацке – воспитаць уважэнне к історыка-культурнаму и духовному наследию страны, развить чувство патриотизма и активную гражданскую позицию.